Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра літоўскую гаспадыню. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Першая беларуская друкаваная кніга кулінарных рэцэптаў. Калі з'явілася і якую назву мела? Пра літоўскую гаспадыню і можна тут казаць. Мы не можам сказаць дакладна, што вось гэтая кніга, яна першая кніга беларускіх кулінарных рэцэптаў, але мы можам сказаць дакладна, што яна паўплывала на ўсю далейшую гісторыю беларускай кухні і беларускага, скажем так, домадаглядання. Гэта кніга выйшла ў 1848 годзе у Вільні, і аўтарства яе усталёўвалі доўга, таму што яна была без аўтара. І вось такі наш даследчык, гісторык Адам Мальдзіс, ён прыйшоў да высновы на аснове розных матэрыялаў, што аўтарка яе была Ганна Цюндзявіцкая. І таму на сённяшні момант мы можам сказаць так, што кулінарныя рэцэпты беларускія, нацыянальныя, у многім стварыла шляхцянка, якая нарадзілася недалёка ад Менску, Ганна Цюндзявіцкая, у дзявоцтве Прушынская. Раскажыце пра гістарычныя ўмовы стварэння кнігі. Калі мы паглядзім на біяграфію Ганны Цюндзявіцкай, то яе лёс з аднаго боку тыповы, а з іншага боку ён паказвае сутнасць эпохі. Яна фактычна такая аднагодка Ігната Дамейкі. Яна нарадзілася ў 1803 годзе у Каралішчавічах, гэта недалёка ад Менску, сучасны Менскі раён. Яе бацька Міхал Прушынскі, ён быў падкаморым. Гэта значыць, ён вырашаў там межавыя спрэчкі. Калі там абшарнікі спрачаліся паміж сабой за зямлю, то вось запрашалі падкаморага, ён там ім дакладнае вымярэнне зямлі праводзіў. Яна выхоўвалася ў такіх класічных, ці, можна сказаць, старадаўніх беларускіх шляхецкіх традыцыях. У 23 годзе выйшла замуж за Юзефа Цюндзявіцкага, які быў маршалкам шляхты Барысаўскага павету, пераехала на Барысаўшчыну, і у іх нарадзілася 6 дзяцей. Быў вельмі сур'ёзны крызіс на той момант, крызіс эканамічны. І вайна прайшла 1812 году з аднаго боку, а з іншага боку, прыгоннае права, яно вельмі моцна тармазіла развіццё грамадства. І Цюндзявіцкія, які большасць абшарнікаў на тэрыторыі Беларусі, мелі праблемы з гаспадаркай. Прыйшоў заняпад маёнтак, не было за што наняць эканомаў, якія бы кіравалі вось гэтым, якія мелі агранамічныя веды. І яны пайшлі па такім шляху, што яны самі пачалі выконваць функцыю эканомаў, самі кіраваць маёнткамі. І вось на аснове таго, што некалькі дзесяцігоддзяў яна кіравала маёнткамі, у тым ліку кухняй, у тым ліку там гадаваннем жывёлы, захаваннем прадуктаў розных, яна гэта ўсё запісвала і пазней склала кнігу, якая сёння вядомая пад назвай «Літоўская гаспадыня». Вядома, што кніга перажыла шмат перавыданняў. У чым сакрэт папулярнасці? На сённяшні момант мы ведаем дзесяткі перавыданняў. Ось першае выданне – гэта Вільня, 1848 год, а пазней праз кожныя 3-4 гады яна выходзіла. Яна выходзіла ў розных месцах, яна выходзіла такімі значнымі накладамі, і можам сказаць, што дзесяткі тысячаў гэтых асобнікаў яны выходзілі, перавыдаваліся, і самае галоўнае, што яны разыходзіліся, раскупляліся. Сакрэт у тым, што вельмі практычная кніга, вельмі канкрэтныя практычныя парады. Па-першае, там рэцэпты ежы. Якія рэцэпты яна давала? З якіх крытэрыяў зыходзіла? Першае, што гэта прадукты мясцовыя, якія можна купіць у мястэчку там на рынку ці проста вырасціць у сваёй вёсцы. Гэтыя рэцэпты, яны былі простыя, танныя, але разам з тым смачныя і спажыўныя, якія, таксама эстэтычна выглядалі вось яе стравы. І вось, напрыклад, што рабіць з галавой парсюка?
Вось такая частка Пытанняў. пытанняў ну, для сялянства і гэтак далей ці для шляхты. Яна давала канкрэтныя практычныя парады, гэтыя парады яны былі ну, так даспадобы відавочна. Таксама ёсць раздзел, напрыклад, пра касметыку. Вось як жанчынам, там, сялянкам, што рабіць з касметычнымі такімі прыладамі, прыгожанымі, з гэтымі крэмамі і так далей. Вот ёсць там. Як, напрыклад, захаваць свежы мёд у сотах на працягу круглага году. Вот яна давала канкрэтныя гэтыя парады. Як захоўваць свежую рыбу, як там саліць мяса, як там рабіць розныя кшталту напоі і гэтак далей. Плюс яна давала парады лекавыя, якія вось травы, для якіх хваробаў з'яўляюцца лекавымі. Ну і гэтак далей. Там вось увогуле 16 раздзелаў. Таму, конечно, любая гаспадыня, якая набывала гэту кнігу, яна магла клапаціцца пра свой дом, эканоміць сродкі і разам з тым ну, падтрымліваць узорны парадак. Што мы сёння ведаем пра характар аўтара? Ганна Цюндзявіцкая, яна узорна любіла свайго мужа, сваю сям'ю. Для яе быў вялікі прыярытэт таго, каб служыць бліжняму. Таму што ну, вось, мэта яе дапамагчы людзям. І яна спецыяльна зрабіла так, што выкрэсліла сваё імя. Гэта кніга ананімная. Мяркую, што яна думала, што так, я нічога не стварыла. Я проста сабрала гэта з жыцця і склала гэта. Гэта не маё аўтарства, гэта народнае аўтарства. І таму, канешне, хрысціянскі характар ахвярнасці і любові да бліжніх сваіх. І яна гэтым вельмі моцна паслужыла. Не магу не закрануць такі момант. Беларускія выданні літоўскай гаспадыні. Першыя выданні яны былі па-польску. Ну, той момант польская мова гэта была такой базавай мовай беларускай шляхты. Але на беларускую мову таксама пераклалі, нават некалькі перакладчыкаў было ў гэтай кнігі. І першае выданне выйшла ў 1993 годзе. Ну і пазней перавыдавалася некалькі разоў. І вось беларускія выданні упершыню гэтую тэму падняў Уладзімір Караткевіч. Адам Мальдзіс вось яму там паказаў вось гэтыя нататкі і сказаў, што я ўстанавіў аўтарку. І ён проста загарэўся, што ну трэба гэта перакласці, трэба гэта выдаць, трэба сказаць добрыя словы пра нашых продкаў. Таму што ну яно уражвае сваёй дасканаласцю і сваім помнікам такой нашай культуры. Таму што тое, што дае Господ, чалавек павінен захаваць і памножыць. І вось гэта, ну, скажам так, фактычна біблійныя матывы ёсць у гэтай літоўскай гаспадыні. Ганна Цюндзявіцкая была павятовай шляхцянкай. Мела 6 дзяцей. Яна памерла ва ўзросце 46 гадоў і была пахаваная ў сямейным склепе. Звычайная біяграфія за адным выключэннем. Яна пісала кнігі. Адну з якіх лічаць гаспадарчым бестселерам 19 стагоддзя. 108 кулінарных і аптэчных рэцэптаў, якія аўтарка збірала і правярала на практыцы. За 60 гадоў кніга вытрымала 11 перавыданняў. Літоўская гаспадыня – каштоўная крыніца звестак аб тым, як вялі гаспадарку нашай жанчыны. Трэба сказаць ім, а дзякуючы нагодзе і нашым жонкам дзякуй. Літаратуразнаўца Александр Ельскі падкрэсліваў: трывалыя заслугі здабываюцца цяжкай працай і карыснымі учынкамі дзеля усеагульнага дабра. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч!